I am waiting for birds at the end of the night on the street lamp, red face claim my life on away, on away. I am waiting on away. Almost at the end, and the sun will shine, the red on the shade, red face claim my life on away. Must be somewhere. Begging up here to go. I am waiting for waiting over flowers. Almost at the end, and the sun will shine, red on the shade. I'm on away. Red face claim my life on away. I'm on away. And the sun gonna shine, brand new day, brand new day for love, brand new day for me, brand new day. Yeah, go to go. I'm gone away. I'm gone away. And the sun gonna shine on a brand new day. Brand new day for love. Brand new day for me. Brand new day for love. Brand new day. Brand new day. Brand new day. Brand new day for love. Усім прывітанне, паважаныя сябры. Сёння я уже чытаю, што там быў нейкі жудасны гук. Нічога страшнага, паважаныя сябры. У меня ж не как это называется, не Белараша Today. Вось. Таму я адразу прашу прабачэння і сёння без медленных танцаў аб'яўляю, што ў нас у эфіры, як вы ўжо ўсе ведаеце, будзе камандзір беларускага добраахвотніцкага корпуса Радзівон Гена Батулін. Гена, вітаю. Сябры, я не ведаю, як в Украіне з інтэрнэтам, ну, спадзяюся, што ўсё будзе добра. Так, ну што, спадар Радзён, мы сёння пагаворым пра тое, што адбываецца в Украіне, ввогуле ў свеце, і звязана гэта менавіта з Беларусю. Мы абмяркуем ультыматум. Мне просто падаецца, што чалавек, который там унутры тэмы, ён больш ведае. І па сітуацыі лепш нам растлумачыць. Як у тебе справы? Все норм, сьогодні увечері є час, ми вчора домовлялись, тому слышали это. Относно того, что там и тому лепі ведає, ну, я думаю, лепі за все ведають те, хто в Білорусі, насамрэч. Ось, нам
лепей зразумела, што на лініі сутыкнення непасрэдна з Расіяй зараз, да, з ворагам адбываецца. Ну, вось. Але ну, я паспрабую на нейкія пытанні адказаць. Я думаю, што за той час, пакуль ну, мы з тобой перарыў гэта быў, што, магчыма, яшчэ нейкія пытанні з'явіліся. Таму я папрашу толькі ну, больш па пытаннях. Ось так. Пытанне адказ не так будзе прасцей зараз арыентавацца, бо не зусім у павестцы, магчыма, па некаторых момантах. Па некаторых можа нешта са свайго боку, таксама і з боку тых хлопцаў, з якімі камунікую пастаянна, змагу адказаць. Ну, окей, окей. Тогда давай самое такое, ну, на твой погляд, навошта Зеленскі гэта зрабіў? Навошта ён вырашыў паставіць ультыматум Лукашенка, які не наклоняемы, а ультыматум это все ж таки ухіл. Ну, я думаю, што Лукашенко не нейкі там незгібаемы, а хутчэй наадварот. Гэта чалавек, які заўсёды адаптуецца да сітуацыі. Вось. Ён у гэтым плане такі хамелеон кан'юнктуршчык, да, і проста ён вельмі добра працуе як прапагандыст для свайго электарату, там, да, і не толькі для свайго там. Просто ён добрую міну пры паганай гульне заўсёды можа паказаць. Але у гэтай сітуацыі зразумела, што Лукашенко заўсёды быў у слабкой пазіцыі, а Украіна была ў розных пазіцыях падчас гэтай паўнамасштабнай вайны. І, канешне, зараз ну, просто Зеленскі можа, таму і робіць. Гэта ён робіць па праву сілы. І гэты ультыматум, на мой погляд, быў зроблены праз тое, што зараз ёсць рэсурсы для таго, каб разглядаць розныя варыянты розвитку падзеяў. І зноў-такі мы не ведаем, выбач, у мяне пастаянна фон ідзе, калі я размаўляю, яно трошки збівае. Ці можна мне, каб я сябе не чуў. Вот, так, давай праверым. А вось так? Сама. Блин, Гена, я выбачаюся. Не Ну, ок, ведаю. ладно, нормально. Калі норм, то норм. Калі там... А, не, все равно. Калі нормально там тым, хто яднаецца да этеру, калі яно там не фаніць, то окей. Карацей, по праву сілы ён гэта робіць, таму што вайна адбываецца. І зноў-такі мы не ведаем тых дадзеных, якімі можа апераваць зараз выведка Украіны. Вот, што ляжала на стале Зеленскага у той момант, калі ён прымаў гэта рашэнне. Тое, што Рашка намагаецца пастаянна ўцягнуць Беларусь у канфлікт, паўнаварта ўцягнуць, таму што, ну, ўсё ж такі, скажем, мы ўжо ў гэтым канфлікце, але добра, што ў гэтым плане Лукашенко не ўцягвае нас поўнасцю. І мы не ведаем тых момантаў, на якім этапе, напрыклад, былі наступныя нейкія ціскі з боку Крамля на Лукашенку, і, магчыма, гэта просто крок на апераджэнне для таго, каб неяк загальмаваць тое, што хацеў зрабіць Лукашенко. Ну, Гена, вот ты меня пробачь, может быть, я таки как бы, ну, не отдупляю, не инфантильный крыху. Просто, ведаешь, мне вот так подаецца, что, мне подаецца, да, что Зеленский просто взял его, ну, як бы на понт. То бок, вот мне подаецца, что Зеленский и Украина, ладно, будем казаць, Украина, она и не думает нанесці удар по Беларусі, по гэтым не хоча ўцягваць Беларусь у вайну, і это просто вось такі, ведаючы, што зараз Украина вельмі моцна валіць Крым, вельмі падняла сваі узбраенні по ракетам, по дронам, і просто всем відавочна, да, і што сітуацыя змянілася ў стаўленні да Украіны у амерыканцаў, у Европы, што яны ўжо поверылі, што Украіна перамагае, і для гэтага есть добрыя нагоды. Вось, і можа просто он гэтым яго праламіў. Ну, чисто... Праламіў непасрэдна Лукашенко? Ну, конечно, ну он же снял ретрансляторы, выключил их, выключил. Тут момент у тым, што трэба разумець, што гэта
праца по Беларусі, яна адбываецца час ад часу, просто яна адбываецца не ў фармаце не ў публічным. Гэта было як умоўна іду на вы, князя Святаслава. Калі ты кажаш пра свае намеры, навошта гэта робіцца? Ну, калі ён сказаў ужо пра гэтыя намеры, то ён мог іх выканаць, гэта 100%. Іначе б ён не казаў. Вось. Але зразумела, што тая палітыка, якая адбываецца з боку офіса Зеленскага ў бок Беларусі ўсе гэтыя гады, яна даволі талерантная. Яны спачуваюць, яны разумеюць абставіны, яны володаюць інфармацыяй і разумеюць тую сітуацыю, у якой апынілася беларуская нацыя зараз. І, конечно же, яны не хочуць не адкрываць фронт ні сваіх, скажем, умоўна дзяржаўніцкіх эгоістычных пабуджанняў, але ў тым ліку на перспектыву, таму што калі просто гэта дзяржаўніцкія такія думкі, то ну што там, пяцілетка умоўна, да, і потым новы прэзідэнт, магчыма, будзе. Спадзяюся, праз 5 гадоў уже скончыцца вайна, да, і перавыбары нейкія будуць. Ну, я так умоўна, да, можа і раней, спадзяюся, што раней, конечно. Вось. Таму зразумела, што гэта яшчэ адзін момант важны у гэтым пытанні, што не Лукашенко прымае рашэнне ў гэтай сітуацыі. Ён пастаянна лавіруе сярод гульцоў такіх як Кітай, США, Еўропа, Украіна і, конечно ж, Расія. Вось. І таму просто Зеленскі мае, ну, яшчэ раз, не тое, што ён там ну, як там умоўна там нейкі сатрап адзін взяў і вырашыў, што вось ён будзе рабіць гэта так. Конечно ж, гэта было ўзгоджанне, хутчэй за ўсё, з Брусэлем, з Еўропай, як яны будуць рабіць, калі будзе план А, Б, С, там, да, па тых кроках, якія будзе прыймаць Путін, навязваць Лукашенко, як будзе рэагаваць Лукашенко, што ў выніку выйдзе. Ну, па выніку мы бачым тое, што дасягнулі хто малай кров'ю, і я думаю, што гэта вельмі добра спланаваная была аперацыя, і яна яшчэ працягваецца з усіх бакоў, вайна працягваецца. Таму, ці будзе нейкая эскалацыя, я думаю, што хутчэй за ўсё будзе, калі спадзяюся, што яна будзе пазней, каб беларусы максімальна да гэтага падрыхтаваліся, те, хто прызыўнога ўзросту змаглі неяк проста знайсці нейкія варыянты, каб з'ехаць у Еўропу, вось, і максімальна сабатаваць вось тое, што зараз адбываецца, вось гэтая мабілізацыя пад, скажем, нейкім соусам навушання. Так ты все ж таки думаешь, что, ну, понятно, что Зеленский не казал, что он там будет бомбардовать Беларусь, там, и он сказал, что только прибере ретрансляторы, их уже прибрали. То бок, я правильно разумею, ты как бы прогнозуешь пагаршэнне ситуации, то бок усё роўна, калі ты кажаш, что гэта ўзгадана з Брусэлем, то вайна перакінецца на Беларусь, я так разумею? Вось ты кажаш, што б людзі прызыўнога ўзроста, каб яны з'язджалі ў Еўропу, сабатавалі, каб іх не прызвалі ў войска. Ну, понятно, чтоб их не забили. Ну, калі ты так кажаш, значыць, ты, ну, как бы так думаешь, что так можа быць? Я яшчэ на пачатку 22-го года казаў, што гэта вайна сусветная. Просто той варыянт, які зараз у гэтай сусветнай вайны, ён адрозніваецца, конечно ж, ад другой световой, ад першай световой, вось, сусветнай вайны. Але Беларусь уже ўцягнута. І багата краінаў, якія, і Еўропа ўцягнута. Просто, ну, наколькі яно будзе эскалавана у Беларусі, ніхто не разумее. Гэта як, ну, я не ведаю, там, просто жангляваць гранатамі. Магчыма, што норм будзе, але лепей гэтага не рабіць. І, ну, максімальна трэба просто адкінуць эмоцыі, інфантылізм, нейкія свае думкі пра тое, што, блин, ну, Зеленскі пагана робіць, да не Зеленскі пагана робіць. Гэта зразумела, прапаганда будзе навязваць, навошта ён ставіць ультыматум і так далей. Вайна ідзе. Вайна ідзе. Гэтыя рэтрансляторы дазваляюць кожны дзень забіваць. Жанчын, дзяцей руйнаваць, цывільныя будынкі. Кожны дзень гэта адбываецца. Тое, што рэтрансляторы працуюць. Таму я зараз скажу, гэта вельмі талерантная пазіцыя з боку урада Зеленскага адносна Беларусі. І нам трэба разумець, якія мы крокі можам рабіць, таму што Путін робіць свае навучанні, мобілізуе наших хлопцаў, да, зараз там умоўна на навучанне.
Ось, а мы павінны вучыцца рабіць вось гэты аналіз сітуацыі па такіх вось, скажем, месседжах у тым ліку, да, тое, што ёсць вялікая верагоднасць, што пачнецца мабілізацыя для таго, каб або там нейкая, ну, гібридная мабілізацыя, не ведаю, да чаго яны там дадумаюцца, для таго, каб выкарыстаць гэты ресурс у прамым сэнсе, проста у боты усіх узуць і пагнаць на фронт. Таму, канешне ж, трэба да гэтага рыхтавацца. Рыхтуйся да горшага, спадзявайся на лепшае. Да, слухай, я так думаю, что это вот, я так думал, да, что все ж таки гэта такое вось, как бы, ну, знаешь, взять на понт, вось, ну да, да. І ты думаешь, што гэта можа ўсё пачацца. А вось глядзі, ладно, окей. Тыя беларусы, якія жывуць за межамі Беларусі, яны могуць как-то паўплываць на гэты працэс? Ці гэта ўвогуле мы як пры Лукашенка нічога не можам зрабіць, так і без ну і так вось тут, будучы за мяжой, таксама не можам ні на што ўплываць. На жаль, мы, як нацыя, яшчэ не сазрэлі для таго, каб прадстаўляць уласна свае інтарэсы. Нашы інтарэсы часцей за ўсё прадстаўляюць нейкія незразумелыя персонажы, там, да, ось, якія займаюцца пастаянна нейкай падменай паняццяў, да, сваімі уласнымі выгадамі і гэтак далей. Я зараз, напрыклад, про той самы офіс Ціхановскай, якія не прадстаўляюць нашы інтарэсы. І калі б Зеленскі там пазваў іх і сказаў: заявіце вось гэта або вось гэта, яны б заявілі адразу. Таму што нацыянальных арыентыраў для іх няма. Для іх ёсць вось гэтая сітуатыўная выгада. Што нам за гэта будзе, ім самім, і ўсё. Ну вось, на жаль. Таму, як на нейкія інстытуцыі, мы не можам ні на што абапірацца. Вось, ну, так склалася. Але, зноў-такі, нягледзячы на гэта, дыяспоры ўсё роўна існуюць. Няхай там, да, няма у большасці краінаў нейкіх дыяспаральных адэкватных фармаванняў, але нейкія гарызантальныя сувязі ёсць людзей. Вы ведаеце, што адэкватны, хто неадэкватны, з кім можна маць справу, а хто цябе ўжо праявіў за гэтыя гады міграцыі там з 20-го году, а некаторыя людзі раней выязджалі, як годныя або не вельмі годныя людзі, як беларусы, да? Таму, канечне, вот гэтае яднанне, да, і гэтыя сувязі, яны іх патрэбна падтрымліваць. Для чаго? Для таго, каб зноў-такі, калі будзе зноў некая хваля адтоку з Беларусі людзей, якія не хочуць мабілізавацца, якія хочуць прыехаць, уластавацца на працу, неяк прыносяць корысць для тых краін, у якіх яны з'явіліся. Зноў-такі, свядома выязджаюць людзі, значыць, у іх ёсць нейкія нацыянальныя інтарэсы, якія будуць іх матываваць павярнуцца. Тады трэба зноў-такі ўжо рабіць нейкія інстытуцыі з нізоў, да? Тобто з гэтых гарызантальных сувязяў. Самае асноўнае, што можа зрабіць кожны беларус, гэта распаўсюджваць правільныя месседжы пра папярэджанне людзей, якія зараз у Беларусі. Што, ну, не чакайце, пакуль гранаты, якімі вы жанглюеце, пачнуць узрывацца. Калі вы разумееце, што вас могуць укінуць у боты і адправіць на фронт, не чакайце гэтага, пакуль вас яшчэ не мабілізавалі, пакуль у вас ёсць яшчэ магчымасць выехаць. Таму што Рашка, як і Беларусь, прымае пастаянна ўзаемныя законы, нейкія падзаконныя акты, там, да, унутраныя распараджанні, якія закручваюць вот гэтыя гайкі рухаў беларусаў, напрыклад, у тую ж самую Расію. Вось як адзін з законаў, якому ўжо там, я не ведаю, месяц 4, мабыць, то те, хто хаваецца ад мабілізацыі у Расіі беларусаў, іх будуць высвятляць і дэпартаваць назад, перадаваць беларусам, у беларускай уладзе, лукашэнкаўскай. Ось. Тое самае і пра расейцаў, якія будуць хавацца ў Беларусі, іх будуць высвятляць, фармавалася база, гэта ўжо працуе, і аддаваць назад у Расію для таго, каб іх у боты і на фронт. Гэта для чаго приймаецца? Зразумела для чаго. Каб больш вот гэтага ресурсу адправіць на фронт. Такіх законаў вельмі багата. Но яно ўсё робіцца з зразумелымі наступствамі.
Таму не чакайце, калі ўжо ўсё, калі ўжо зачыніцца за вами дзвер і павязе непасрэдна там, да, скажем, на смерць. То есть, глядзі, ты зараз кажаш, што зараз той час, когда людзям прызыўнога возраста трэба з'язджаць з краіны, так? Так точно. Я разумею, што гэта будзе навантажанне на эканоміку, што там ад гэтага будуць страждаць у цэлым там сацыяльныя прашаркі насельніцтва, такія як там ну, пенсіянеры ў першую чаргу, тому што грошаабароту будзе менш там, да, і гэтак далей. Але ну, у нас няма варыянтаў. У нас просто няма варыянтаў зараз ну, разглядаць нейкія больш лепшыя прыклады дзеяння. Ну што, страляць сабе ў нагу, адразаць пальцы, сабатаваць, каб саджалі ў турму. Ну, я думаю, што гэта больш радыкальныя варыянты для таго, каб на фронце і каб не зганьбіць беларускую нацыю як каўрутніка, які ўзяў зброю і пайшоў на суседа, з якім мы заўсёды адстойвалі нашу свабоду. Тобто я кажу пра Украіну. Нам патрэбна нават у гэтай сітуацыі паказваць, што мы каўрутнікі Украіны. Ну да. Таму што мне падаецца вельмі зразумела, асабліва зараз столькі шмат матэрыяла ў інтэрнэце, што пойдзеш ваяваць пад прымусам, ну я маю пад увагай, і ты проста адтуль не вернешся, таму што ну столькі дронаў, столькі такая моц там ідзе з боку Украины и постоянно показывает, так как это называется, э, за неделю Мадьяр там дает отчет, показывает эти ужасные кадры. Вось. Ну и, конечно, не хочется, как белорусские хлопцы, которых под примусом, потому что тых, кто идут в российскую армию без примуса, ну это, ну, туда вам и дорога. А, конечно, складана будзе адмовіцца, таму што вось слухай, Гена, вось мне цікава, як ты думаеш, напрыклад, вот у Расіі, калі ты не ідзеш, ну адмаўляешься там ісці ў армію, там яны там і застрэльваюць, там адразу стреляюць. У нас такое магчыма? Адразу ніхто страляць не будзе, зробяць усе сітуацыю для таго, каб ну, па-першае, зламаць чалавека максімальна. Ось. І зноў-такі вось гэтыя НКВДшныя методы, яны іх ніхто, конечно, не адмяняў. І тут вот вы згадалі пра тое, што сапраўды утылізацыя адбываецца там і дронамі і гэтак далей. Ось. І ёсць, на жаль, тыя беларусы, якія падпісваюць кантракты, гэта збольшага тых, хто паехаў у Рашку, іх там прынялі за нейкія нават адміністратыўныя правапарушэнні, накруцілі, што яны зараз паедуць на зону і будуць просто там на швабры сядзець. Ну, мы разумеем, што ў Рашцы трошки больш жорсткія варыянты, да? І адбывання гэтых пакаранняў. Ось. І, ну, типу, а так як гэта сацыяльна такія, ну, маргінальныя больш прашаркі, якія туды паехалі, таму што іх выціснула, магчыма, Беларусь там, да, праз тое, што не можна зарабіць, або яшчэ нейкія сітуацыі, то яны падпісваюцца, думаю, ну, грошай зараблю. І іх, ну, і нават у стралковых баях, ось просто нашыя хлопцы ўжо час ад часу знішчаюць беларусаў. Вось, ну, я бы их белорусами, конечно, не называл, да, ну, але у іх пашпарты такія ж самыя, як у нас. Ось. І яны ганьблять нашу нацию. Тому, ну, мы што можем, што і робім, утилізуем их, конечно, але, на жаль, такая ситуация ёсць. І што я хочу падкрэсліць, што у гэтым плане іх часцей падчас таго, як яны нават хочуць здацца там, або ўжо разумеюць, што у любым выпадку іх чакае смерць, яны неяк хочуць гэта пазбегнуць, там недзе перахавацца вось у гэтай зоне, дзе непасрэдна іх не застрэляць, іх просто разбіраюць дронамі свае ж расейцы. Ось, таму, ну, калі ты ўжо ідзеш на СВО, то павярнуцца адтуль, ну, вельмі цяжка. Слухай, Гена, вось мне цікава... А, пробач, я тебе перебил, договори. И я чем-то сказал, просто
Да, я не сказал про основное твое питание, про то, что я уже забывся, про що ти зараз перебив. Повторити коротенько, як я змог. Односно, це може бути таке, що такі самі стандарти, як у Росії, що у нас будуть, да? Для білорусів вони зможуть. Конечно, ми у ОДКБ, у їх працює ось такий варіант, який працює. Треба сказати, що з-під палки у їх працює іного варіанту, іншого варіанту вони не мають. Ніякі ініціативи знизу нема. Гэта просто палка зверху, якая заўсёды будзе біць вось гэтых халопаў по хребту і гнаць на смерць. Таму, конечно, тыя, хто ідзе тыя, хто його максимально неяк там толеруюць зараз, там лічаць, што Расія нам не враг, гэта наш сусед і гэтак далей, іх чакае такі самы лёс. Ясно. Слухай, наконт цікавіць мяне, то Зеленскі, так, ён чамусьці размаўляе з тымі людзьмі, якія, ну, скажем так, падпарадковваюцца Брусэлю, да? Ну, я маю пад увагай нашых людзей грантазалежных, якія не жывуць нацыянальнымі інтарэсамі, не жывуць Беларусію, у іх здесь і сёння, ну, это мой погляд, да? Чаму не размаўляе Зеленскі з нацыянальна арыентаванымі? Вось я бы даже сказал, ну, напрыклад, чаму вось вас не запрасіць? Чаму яны запрашаюць Белпол, этих видеоблогеров, которые начальников вытрезвителей, непонятных людей, чаму яны размаўляюць менавіта з імі? Ну, понимаешь, потому что калі чалавек не в повестке, он думает, ну, наверное, это какие-то там крутеля, да, ну, то есть нормальные там челы, нормальные люди, но насамрэч, ну, что для них Беларусь? У іх Беларусь там, где родина, там, где тепло их попе, дупе, понимаешь? Вось, там, где им платять. Чаму так? Што у нас няма Ну, нацыянальна арыентаваных людзей? Пытанне, што няма патрэбаў нацыянальна арыентаваных людзей у дзяржавы, каб прадстаўлялі Беларусь нацыянальна арыентаваныя людзі. Такога запыту у офіса няма, таму што Зеленскі, ён дзяржаўнік, ягонае атачэнне гэта дзяржаўнікі, гэта людзі, якія тут і зараз вельмі якасна выконваюць сваю дзяржаўніцкую працу. Чым яны адразняюцца ад нацыяналістаў? Тым, што ў іх ёсць тэрмін пры ўладзе. Яны максімальна хочуць зрабіць так, каб падчас, калі яны пры ўладзе, ўсё было ок. Ну, і вялікая павага, канешне, Зеленскаму, што нягледзячы на ўсе папярэджанні, прапановы з боку Спалучаных Штатаў у першыя дні вайны пакінуць тэрыторыю Украіны, ён застаўся і сваім прыкладам паказаў, што не, ён дзяржаўнік, ён будзе максимально отстаивать конституционные правы гражданина и территориальную целостность краины. Але для того, каб гэта рабіць, яму не патрэбна нацыянальна на перспектыву стагоддзяў арыентавацца на тых хаўруснікаў, якія вось могуць гэта яму забяспечыць. Мы якасна выконваем працу сваю зараз сваёй кров'ю для того, каб у гісторыі мінімум мы былі на боку пераможцаў. І нават калі будзе нейкія умоўна там падмены паняццяў, усе будуць разумець, што самыя якасныя ваяры беларусы былі з боку Украіны, таму што той непотреб, які зараз з боку Рашкі, то зразумела, што такое, я ўжо на гэта адпавядаў. Вось, таму яны і абіраюць ківалаў, вось гэтых временщиков, якія Ольга Тихановская, гэтых бабух і гэтак далей, якія прадстаўляюць нібыта нас, нібыта беларусаў. Ну, і гэта зразумела, што людзі, якія будуць заўсёды ківаць і пагаджацца на любыя ўмовы. Пра гэта я таксама казаў. Для Лукашэнкі, які, дарэчы, згадвае нас час ад часу і ў сваіх этэрах, і хваліў нават нашу баявую працу, канешне ж, гэта таксама такі добры ляпас. Просто сказаць яму, што, умоўна, будзеш там з намі не пагаджацца, мы на такім блакітным апачы прыляцім, сябе вось так строна трошки падвінем і пасадзім вось гэтую прэзідэнта Клера. Ну гэта, канешне, гэта ж вельмі непрыемна, да, разумець? Таму, канешне, гэта сама такія дзяржаўніцкія карпатрывалыя гульні. Канешне ж, ён ведае, што мы.
і ведае нашу працу. Але зараз вось тое, што ён робіць, гэта такая напалову псошная, напалову, як то кажуць, на понт взяць. Але сітуацыя, да, якую ён гуляе на кароткатрывалы тэрмін. Таму яны вельмі яму для гэтага зручны. Ну, то бок менавіта гэтым можна как бы патлумачыць тое, што офіс дэмакратычных сіл ва ўкраіне значыць узначальвае Шаціліна Святлана, муж якой і сын якой просто афіцыйна пагразлі ў карупцыі. І ну это вось ведаеш, ну для мяне як я не скажу, што там такой дзікі палітык, но мне як свядомаму грамадзяніну, ну гэта ну як плювок у твар, разумееш, то бок я просто не разумею, за што, ну напрыклад, я сядзеў у турме, а за што вы ваюеце, каб зноў жа прям там ва ўкраіне эти дыаспору узначальвала, блин, вельмі, я не кажу, што яна дрэнная, но это же пытанне, ну навошта яе ставіць, то бок это ну это што, ну это же ну, ввогуле мне незразумела. Ну, два моманты ў гэтым пытанні. Першае, таму што гэта тое умоўнае квазіпрадстаўніцтва, якое яны зрабілі, на фоне таго, што іншага прадстаўніцтва можна сказаць, што няма, ну палітычнага, да? Ёсць сацыяльныя праекты вельмі добрыя, да? Ёсць добрыя валантэры, якія на ўзроўні дыяспоры ва ўкраіне працуюць і працавалі дзесяцігоддзямі. І з 20-го года вельмі багата чаго адбылося ў гэтым плане. Там ніякай ціхановскай яе атачэння ніколі побач не стаяла. Ось. Але гэта не пра палітыку. Ось. А пра палітыку, нават пра такую вось, ну, клоунскую, да, гэта вось, ну, ціхановская, яна зручная, гэтая персонажа все зручная. І зноў такі, ну, ну, калі задаюць пытанне, там, напрыклад, вось новапрызначанаму па камунікацыі з Беларусю гэтаму Чарнагору, а чаму яны? Яны кажуць, так а чаму вы іншых не паставілі, там, да, умоўна? Ось. І, ну, таму што мы займаемся працай, мы займаемся вайной, займаемся валянтэрствам, займаемся нацыянальнымі інтарэсамі. Вось гэта дзяржаўныя інтарэсы нам не вельмі цікавы. І калі я ўжо згадаў пана Чарнагора, то у нас унутраная пастанова такая шляхетным полам нашим была зробленая про тое, што ну, ён чалавек, які зараз з гэтымі временщикамі, камерсантамі, шахраямі, да, з боку умоўнай беларускай апазіцыі вядзе камунікацыю. Няхай вядзе, ён выходзіў на некія, намагаўся выходзіць на некія кантакты з ваярамі. Ось, тыя, хто, ну, сапраўдныя ваяры, сапраўдныя, ну, у сэнсе таго, што яны ваююць, яны рызыкуюць сваім жыццям, яны нідзе не заганьбіліся, і адзін за аднаго мы можам пра гэта сказаць. Ось, і мы для сябе вырашылі, хочаш з намі размаўляць, 10 даляраў на стол кладзі, ну, патраціў на цябе час. А так, ну, ты нам не цікавы, ты наши нацыянальныя інтарэсы не прадстаўляеш. Ну, ось, ну, неяк так. Ну, Не, ну, а на каго інтарэс... Да. Кажи. Ось. А на кого непосредственно орієнтуємося ми, тут не було такого, що ось ми там з гонором нечто там пропанови відкидуємо. Ну, по-перше, адекватних пропановів не було. По-друге, ми орієнтуємося на націоналістів, а не на державників. Ми не у конфлікті, ми не у некому супротивпоставленні гэтых питань, моментів. Падчас війни зусім няма вось гэтага супротивпоставлення, тому що ворог один, мэты адны і тыя ж самыя, нацыянальны ўзым ёсць, патрыятычны ўзым ёсць. Ось. Але мы працуем непасрэдна нават на ўзроўні таго, з якімі падраздзяленнямі мы супрацоўнічаем, дзе інтэграваныя нашыя ваяры. Гэта ўсе нацыяналісты, якія дзесяцігоддзямі сваёй кроўю, сваім часам, праведзеным пад часы розных рэжымаў за кратамі в Украине, да, я кажу про националистов, про национальных лидеров Украины, националистичных лидеров. Вот на них мы ориентуемся, з імі у нас абсолютная коммуникация и поразумение того, что отбывается. И гэтыя люди, я ще у 20-м годзе пропонували, давай зойдем, допоможем вам зрабіць вось гэтую революцию. Але ўсё было зразумела максимально, что гэтая революция, якая была у 20-м годзе, была, на мой погляд, была максимально контролявана і
сцэнацыі зроблены у рассіі. Яны максімальна хацелі свае выгады ад гэтага атрымаць. Сюды ж вагнергейт вот гэта ішло, там гэтак далей. Гэта доўгая тэма, але проста вот, каб разумець, да, гэта людзі дзеі, украінцы, украінскія нацыяналісты, з якімі мы праводзім камунікацыю ўвесь гэты час. І то АТО, яшчэ до АТО, і зараз падчас паўнамаштабнай вайны і пасля паўнамаштабнай вайны працягнем гэтую працу, таму што для іх не проста гук і нейкае незразумелае слово, напрыклад, ідэя інтэрмарыума. Для іх усе вот, скажем, асноўныя нацыянальныя базавыя арыентыры такія, да, базавыя нацыянальныя маркеры, гэта не проста пра пагаварыць там пра мову, пра кроў, пра тэрыторыі, а гэта тое, чым яны жывуць, за што яны ахвяруюць сваім жыццям. Слухай, ну яшчэ я перад тым як мы перайдзем да чату, я нагадаю, што сёння ў нас у студыі камандзір беларускага добраахвотніцкага корпуса Радзівон Гена Батулін, і мы размаўляем сёння пра сітуацыю вакол ультыматума і дальнейшага магчымага развіцця падзей, якое, як вы чулі вышэй, насамрэч вельмі сур'ёзна. Я толькі хацеў дадаць, можаш, Гена, на гэта не адказваць, у гэтым сезоне у гэтым сезоне вельмі шмат людзей, якія нібыта имелі дачыненне да палка Каліноўскага, ну то бок я маю пад увагай хутчэй ваяры, да, пайшлі ў каардынацыйную раду, это і Мікіта Забуга, сумна вядомы, да. Цікава мне было даведацца, што ён там где-то съездил под фронт, каб ему далі, ну, удзельнік баявых дзеянний, да, то бок, чтоб он там талончик имел бесплатный, и чтоб он мог сказать, что он удзельнік, што ён удзельнічаў. Потом гэты, который в БРЦ Анатоль Михновец, Щегельский туда полез, у координацыйную раду. Но мы как бы с тобой стоим на позициях, что координацыйная рада это как бы, ну ладно, сход незразумелых людей. Вось, ну я просто калі вось сёння с тобой готовіўся да размовы, то я про гэта думаў. Паважанае спадарства. Ну да, я трошки дам каментар невялічкі, каб таксама магчымы інсайды. Ну, па-першае, усім зразумела, што ўсё схожае прыцягвае такое ж самае схожае, да, лайно да лайна. У гэтым плане там я кожнаму вочы магу гэта паўтарыць. Вось. І, конечно ж, просто гэта вельмі добра, што яны вось так адзін з адным камунікуюць, бо адэкватныя людзі, калі туды потрапляюць, яны вельмі хутка адтуль сыходзяць і просто потым адмываюцца, я думаю, мінімум паўгады. Адносно таго ж самого Забуги, які з гэтым другим персонажам «Звери Беларусі», который продает на раз. Ось, які так само там недзе сабе ў грудзі біў, крычаў: «Да мы за вас воевали», там, да, недзе там на нейкіх сходах воз гэтай Тихановскай. Ездзяць зараз там по Украине і намагаюцца кудысьці прытыкацца, прымыкацца да нейкага падроздзела. Ось. Адкуль я гэта ведаю, тому что мы на вайне, і ўсе адэкватныя ўсё роўна про беларусаў запытваюць у беларусаў. Вот. І таму, конечно ж, яны кудысьці там прымкнуцца да нейкага ТРО, там незразумелага хутчэй за ўсё, тому што нацыяналісты з імі справы маць не будуць. Ось. І гэты квазіпраект ён будзе працягвацца. І вытрачаць нейкі час на іх вось зараз такі прям фізычны там, да, няма сэнсу. Гэта, яны, як то кажуць, просто посміховісько, як кажуць в Україні, да, просто такие клоуны, да, з яких можна посміятися. Ось. Тому що за їхніми, скажем, велізарними там визвольними арміями нема ніводного сапраўдного, адэкватного беларускага ваяра, бо їм там просто, як то кажуть, зашкварно було б бить. Ось. Як приклад, наприклад, ось такий був Булак, якого Каліновський, там, некі з гэтых полков Каліновського, тому що їх некалькі там, да, уже, рекламовал, там, я не памятаю, десь паўгады, что мы, белорусская рота, там, БПЛА, недзе там, штосьці там, короче, проводим набор, ось. Паўгады, я думаю, десь прайшло, тобто ён зайшоў на контракт, пабыў паўгады і спятляў зноў у Варшаву кудысьці там, да, або, магчыма, да вызвольнай арміі Забугі зараз будзе яднацца. Гэта персонаж, якога я на пачатку вайны выводзіў з акружэння, таму што,
тому що не було кому вивозити. І думаю, може не треба було його стиль вивозити. Але вже, ну, це я жартую, звісно. У цих братоваться всі люди, коли це можуть виправитися там, да, і приносять некую користь для білоруської нації, коли вони заявляють, що вони білоруси. Ось. Як мінімум, навіть на деяких рудниках, які ми можемо відкрити у вольній Білорусі потім. Ось. Короче, таких персонажів багато, але вони знов-таки такі ж самі временщики. Вони просто зараз ось намагаються не скористатися ситуацією. Але коли жареним пахне, навіть у БПЛА ён непосредньо на тим, що ён яшчэ на кіраўніцтве посаді. І що яшчэ там багато накрадзенай валянтэркі, за якую ён заносіў, быў трошки там, ну, типу, карысним у тым падроздзеле. Усё роўно паўгады прайшло, ён настолькі гнілый персонаж, што яго адтуль ну, попросили. Таму я не проживуся, і гэта ўсё своечасовае, налёт, прямо на мазе. Окей, давай тогда уже закроем тему. Што з гэтым хлопцам, якога пушыў Белсат, который ў Харкаве сядзеў у турме? Александр, друг этого, Беспалова, который, блин, ну мы с тобой про его часто говорили, я забыл нават его прозвища. Ну, который... Жерар. Да, Жерар. Ну, я так разумею, хадзіць, ну, з яго намагаюцца зрабіць вот гэта белкамунвыдаты, гендер-радыо, з яго намагаюцца зрабіць нейкага, як сказаць, пакутніка сумлення, там, да, што ён вот за кратамі страждае за тое, што вот поўны кавалер ордэнов. Гэта просто вот у гэтым плане гэта гніда, якая зарабляла максімальна на вайне, поўны кавалер замужнасці, які не быў ні адной контактнай задачы, дзе ён просто ні аднаго підара не забіў за ўсю вайну. Ну, пра што можна казаць? Не ведаю, YouTube можа не прапускае, буду больш карэктна намагацца. Ось. Ну, карацей, гэта просто барыга зброяй, барыга ўсім, што можна, у тым ліку ленд-лізам. І ён зараз сядзіць, таму што ён спачатку ў палку Каліновскага займаўся со стабікам тым, што купляў, краў недзе там вось гэтую валянтэрку, да, потым яе неяк не валянтэрку адставіць вось гэтыя трафеі, да, зброю і так далей. Потым неяк намагаўся яе рэалізаваць. Гэта знаюць усе ў мілітары кам'юніці. Тобто гэта не некая ўнутраная беларуская павестачка. Усе Жерара ведаюць як барыгу зброяй. Таму ён зараз сядзіць, ну, што сказаць, ці адкупіцца ён выйдзе, ці, ну, да. Ягоны лёс, ён просто, як вы знаеце, казка пра калабок, пра калабка. Ён ад бабушкі, ад дзедушкі сышоў там, да. Калі ён у палку Каліновскага пры штабіку муціў-круціў, усё было норм. Потым з яго папрасілі трошки больш заносіць на штабік. Ось, там, я не памятаю, што там, ён сам пра гэта агучваў, там, ці там 500 000, ці 1 мільён, там, да, каб ён занёс, Ваніш яму сказаў. Той, ну, типу, прыгожа па-ангельскі сышоў тады у 225-й штурмовы полк. Ось, што такое 225-й штурмовы полк? Усім зразумела было яшчэ, блядь, гэтых расследаванняў, якія зараз адбываюцца. Вось гэта, ну, зараз пра скелю зрабілі, гэта 425, я думаю, што будзе і пра 225. Можете просто подписаться на группы украинские там у Фейсбуку, да, где родные мобилизованных шукают своих мобилизованных с 225. Ну там утылі дзе, просто утилизация мяса. Ось. І туди Жерар запрашаў, заклікаў далучацца беларусаў. Як скончыўся лёс тых, каго ён запрашаў, ну, час пакажа, там, раскажуць людзі. Ось. Але ён туды спятляў. Пад, скажем, першы ордэн за мужнасць ён атрымаў яшчэ пры штабіку. Ужо пры Шыряеве, якога зараз усе ганьбляць, ягоныя вось гэтыя Шыряев, гэта камандзір 225-кі, якія ганьбляць вось гэтыя ўсе белкамунвыдаты, што ён рэпрэсуе Жерара, што гэта асабістыя рахункі зводзяць ім. Ён атрымаў яшчэ 2 ордэны. Тобто ён поўны кавалер ордэнов за мужнасць. Яшчэ там купу медалёў, граматах і так далей. І адтуль таксама, ну, усіх усё ўлаштоўвала. Зразумела, што ён нармальна занасіў, калі ў яго такі пакет, фул пакет, скажем, да, па гэтых нагародах. Але
у нейкі момант кіраўніцтва, мабыць, таксама як у штабіку у палка да гэтага папрасілі, запрапанавалі: дзядзя, заняці болей, тобто падзяліся большай сумай. Ну, ён вырашыў спятляць далей, але не паспеў. Таму яго дагналі, ён зараз сядзіць. Я ўпэўнены, што ён адкупіцца і выйдзе. Таму тыя, хто хвалюецца, у каго сардэчка баліць за гэтага персонажа, не хвалюйтесь. Нічога не станецца, з такімі персонажамі рэдка штосьці адбываецца паганае. Я здзіўлены, што ён так доўга сядзіць. Ось. Таму, ну, нібыта яшчэ на слеза. Так, ну, слухайте, добра. Тады, сябры, пераходзім да вашых пытанняў. На жаль, я вось зараз абнавіў, і ў мяне першая частка знікла з маіх вачэй. І ў меня вось зараз стаіць, я дзякую усім за данаты. Васіліна, Бирюзовы рай, дзякуй вялікі. Ці трэба тлумачыць, Гена, ідзем па пытанням ужо. Мы ў эфіры 45 хвілін, 121 чалавек нас зараз глядзіць. Дзякуй вам, што вы з намі. Дзякуй, спадар Гена, што ты прыйшоў на канал для гэтай размовы. Ці трэба тлумачыць людзям, як ва ўкраіне, што офіс не з'яўляецца прадстаўніком беларусаў, і ці займаюцца гэтым добраахвотнікі ва ўкраіне? Не хацелася б, каб офіс атрымаў прызнанне ад уладаў Украіны. Глядите, добраахвотники занимаются войной. Коли есть максимум, конечно, мы скажем, что кто яны, что там, да, потому что большасць добраахвотников это стационарные люди, якія ў свой вольны час так ці інакш яны займаюцца ўсё роўна гэтай палітычнай сітуацыі. Але, конечно, хацелася б, каб нас падтрымлівала дыяспора, каб мы не самі пры сабе казалі і казалі, што не, гэта не яны сапраўдныя ВР, а мы сапраўдныя, гэта яны не нашы прадстаўнікі, а каб пра гэта казалі людзі, якія ва ўкраіне беларусы, якія валантэры, дыяспоры з розных іншых краінаў, якія таксама падтрымліваюць камунікацыю з беларускімі ВРамі. Каб вы нас падтрымлівалі, гэта вельмі важна. Ну, постоянно пытанне, што вы можете зрабіць? Быць актыўнымі. Актыўнымі ў соцсетках, фармаваць думку. За вас фармуе думка вось гэты Забуга, Кукалчук там нейкія. Забуга, дарэчы, як яго пакойны Франц называў, ну, залупа. Я не ведаю, пропусціць гэта ці не, але вось, ну, з песні слов не выкінеш. Вось, ну, гэта просто вось такое. Яны прадстаўляюць нібыта ваяроў, Тихановская нібыта прадстаўляе усіх, там, да, яе атачэнне там таксама там па розных накірунках нас прадстаўляюць. Праз нашае маўклівае вось гэта, ну, пагаджэнне. Не трэба пагаджацца, кажыце, што яны ёсць. Высвятляйце гэта. Слухай, каго ты лічыш, вось тут пішуць, хто з цяперашніх палітыкаў можа звярнуцца да беларускага народа? Ну, я перайнашу, а хто з цяперашніх палітыкаў можа штосьці зрабіць рэальна? Узначаліць, аб'яднаць, ці ніц нема? Да беларускага народа трэба звяртацца ў Беларусі. Ну, гэта зразумела. Таму што большасць беларусаў ўсё роўна зараз у Беларусі ў тых абставінах, якіх апынуліся. Што казаць пра... Але гэта немагчыма. Нават тое, што робіць пан Статкевіч, ён не можа гэта рабіць на 100%, не, скажем так, без нейкіх наступстваў для яго. Таму трэба ўсё роўна дзяліць на два, умоўна, што ён кажа. Хаця багата таго, што ён піша, гэта яно рэзануе, але мы разумеем, якіх ён абставінах. Ён у акупаванай краіне, чалавек, якога закатавалі да таго, што ён атрымаў інсульт, і на якіх умовах ён там знаходзіцца зараз, ну, мы можам толькі гадаць там, да, або па чутках, па таму, што ён расказвае, і ці можа ён поўнасцю расказаць пра гэта. Таму, канешне ж, ну, калі казаць, на каго арыентавацца, на тых, хто робіць штосьці, то сапраўды у вашых дыяспорах, там, у вашых краінах, для якіх вы зараз прыбываюцца, да, тымчасова, свае, ну, вот, тэрмінова, да, зараз, на нейкі тэрмін. Хто прадстаўляе ваши інтарэсы, хто це робіць, гэта ўжо палітыка, калі чалавек просто займаецца дыяспаральнымі пытаннямі і адстойвае нацыянальны інтарэс. Кагосьці называць, я, ну, не ведаю, гэта чалавек сам павінен рабіць. Толкаць кагосьці, стаяць за ягонай спіной і штовхаць уперад, гэта не вельмі карэктна. Мне рэзануе, напрыклад, як палітык, каго б я бачу як палітыка, напрыклад, гэта пан Усов.
Ось. Я думаю, што яго б падтрымалі і ну просто для гэтага таксама патрэбна, каб было з кім, каб яму было з кім працаваць і каб у яго быў рэсурс, таму што палітыка гэта вялікі рэсурс. Гэта вялікі рэсурс ёсць у Ціханаўскай, таму што іх падтрымлівае Брюссель, падтрымліваюць розныя грантавыя сайдаўскія і гэтак далей арганізацыі, якія не нацыянальна арыентаваныя і нават не дзяржаўніцкія арыентаваныя, нават адносна еўрапейскіх краінаў. У іх і зусім іншыя інтарэсы. Таму ну, у іх вялікі рэсурс. Хто можа надаць чалавеку, які з'явіцца, які годна сабе паводзіць увесь гэты час, да якога умоўна няма пытанняў там да у беларусаў якось па-за межай, па-за мяжой, так і ў самой Беларусі, да, хто ну хто можа надаць яму гэты рэсурс. Ну толькі мы, атрымліваецца, робім мы гэта, ну я думаю, не павінны рабіць. Я думаю, так, гэтага зноў патрэбна фармаваць гарызантальныя сувязі і прапанаваць вось гэты рэсурс для таго, каб прадстаўлялі нашы інтарэсы, каб была юрыдычнае нейкае фармаванне, якое прадстаўляе інтарэсы ў кожнай краіне, нейкая камунікатыўная з прадстаўнікамі ўлады гэтых краінаў там, да, і гэтак далей, каб была нормальная адэкватная камунікацыя, а вось гэтая тэатральная шырма, якую перад намі змяняе пастаянна офіс, штаб там ці пераходны кабінет, як яны правильно. Вот пытание. А украинское командование понимает, что в случае даже провокации в Беларуси белорусы станут не на сторону Украины? Украінскае кіраўніцтва, камандаванне безпасярэдна, што мы маем на ўвазе? Тыя, хто ваююць, яны выконваюць наказы, яны не павінны разумець, не разумець. У іх той аб'ём, абсяг інфармацыі, які ім неабходны для выканання задачы. Ну, ці разумеюць, ці не разумеюць, я скажу так, што ў генеральным штабе ёсць проводится оперативная праца, якая адразняецца ад таго, што, скажем, мы бачым вот у гэтым публічную прошарку, да, дзе вот нейкія незразумелыя персонажы прадстаўляюць нас, да, як Ціханаўская, там яе прадстаўнікі. Ніхто не хоча развязваць гэты фронт. Усе намагаюцца працаваць на тое, каб мы былі хаўруснікамі, каб у нас была камунікацыя, няхай такая хіткая, але ўсё роўна. Таму стане, я думаю, што не стане, да, ОДКБ, вот гэтыя ўсе ціскі з боку Расіі, гэтак далей, там, да, нейкія умоўныя вежы там беларускіх вот гэтых кіраўнічых таксама нейкіх невялікіх кланаў, умоўна, да, яны не змогуць проста прымусіць нацыю абраць бок зла. Калі мы просто будем трошки інфармаваныя, яшчэ раз скажу, і рабіць правільныя высновы, не чакаць, калі вось брэх ужо ўсё, калі ўсё зброю далі. Калі нават вам зброю далі, выкарыстайце яе правільна, але лепей гэтага не рабіць, таму што ну прасцей будзе выкарыстоўваць зброю, калі вы просто долучыце да беларускага добраахвотніцкага корпусу ў гэтым плане. Ну, а калі браць дзяржаву, ну, офіс Зеленскага, то ім гэта не патрэбна. Ім не патрэбна паўнавартасная на Беларусі. Яны ўвязуцца, калі гэта яшчэ 80 кіламетраў мяжы, гэта яшчэ сотня тысячаў, умоўна, там, да, тых, таго можна там неяк мобілізаваць, пагнаць, там, да, і далучыць до таго, каб яно неяк працавала на фронце. Гэта нікому не патрэбна. Тым больш гэта будзе той, скажем, той яшчэ адзін ачаг, які будзе вельмі дэстабілізаваць сітуацыю і ў бок Еўропы. Зараз ніхто не кажа про тое, што Лукашенко сапраўды гатаваўся до таго, што будзе з боку Украіны нейкая паўнавартасная атака, якая там без аб'яўлення вайны там і так далее, да? Тое, што он з'ехаў дзеться там каля Крамля тусаваўся, ну тое зразумела, яму трэба іграць свае гульні, каб просто лавіраваць сярод усіх гульцоў, як мы разумеем. Але калі не браць вот гэтую мобілізацыю, якая, да, для навучанняў, якая пачалася раней трошки, і
яшчэ там умоўна там узровень СОБРа, якіх пад мяжу з Украінай там па траншеях, па акопах расстасавалі, да? Прычым зноў-такі гэта зрабілі давольна цікавым метадам. Ёсць вядомыя спартоўцы, вядомыя спортсмены, якія зараз там знаходзяцца на мяжы. Навошта гэта робіцца? Каб знішчыць іх там у першай хвалі тых, хто пойдуць? Ну, канешне, не. Гэта для таго, каб падняць рэзонанс, каб усе разумелі, каб была вось гэтая хваля інфармацыйная, што вось туды сагналі спецоў. Хаця сапраўдныя спецыялісты, калі браць спецназ, да, беларускі, то яны штатна працуюць сабе, у сэнсе трэнуюцца, як усё па раскладу, які вось не мяняўся пасля эскалацыі 22-го года. Вось там, быў гэты ўздым невялікі там, да, калі іх там выкарыстаць, не выкарыстаць. Потым усё, яны зараз ось штатна, іх ніхто не турбаваў. Той самы асцам ніхто не перакідаў. Яны як пендзелямі гналі гэтых мігрантаў праз мяжу, так і робяць гэта. Там, ніхто нічым спецыяльнай падрыхтоўкай нейкай да таго, каб зараз вось пайсці і неяк адказаць Зеленскаму ў нейкім выпадку не рабілася. Таму гэта была такая гульня біцэпсамі, калі можна сказаць, з боку Лукашэнкі там, да, на ўсе накірункі. Ось. Але ці не можа гэта перарасці у штосьці большае, ў эскалацыю? Канешне, можа. Таму і гэтых спецыялістаў не будуць у першых шэрагах штовхаць. Будуць вось тых, каго зараз умоўна навучанне на гэтае круціць. Таму майце гэта на ўвазе і з'язджайце. Слушай, ось тут меркование можешь, если вы не поняли до сих пор, то Зеленский такой же, как Путин и Лукашенко. Как ты можешь это прокомментировать? Тут написано жестче, я просто прошу сябры, калі пишете, так грубо, не треба так писать. Вось, параўноўваюць Зеленскага з Пуціным і з Лукашенко. Скажы сваё меркаванне на гэты конт. Я не ведаю, у якіх сегментах яго параўноўваюць з Пуцінам і з Лукашэнкай. Яны нарадзіліся ўсе у СССР, напрыклад. Тут яны аднолькавыя. Аднолькавай стаці. Гена, что он такой же, как Путин и Лукашенко. Точно такой же и Зеленский. Вот так тут написано, только грубей. Глядзіце, па-першае, нават Путін і Лукашенко не адно і тое ж самае там, да? Я не бачу, я не разумею, у чым іх трэба параўноўваць. Для мяне гэта людзі, якія сутна адразняюцца проста па таму шляху, якія яны прайшлі. Усе яны розныя шляхі прайшлі, і ў іх розная школа жыцця, і яны прыймаюць рашэнні, кіруючись, матывуючись рознымі вот гэтымі сваімі ўнутранымі запобежниками и моральными принципами. Понятно. Окей. Так, что, сябры, будем тады мы закругляться. Дякую вам за пытанне, но тут же Гена, ты ж разумеешь, что самое главное до тебе пытанне, тут уже было и в комментах, что как можно записаться к Гене на стрижку. Вот, и тут мне написали в этот Телеграм. Сергей, добрый вечер. Бачыў сёння у вас эфір з Радзівонам, таму вельмі хацелася б даведацца у яго, то, што ўсё ж адбылося з Лахвішам. Сітуацыя вельмі спрэчная атрымалася і інфармацыі вельмі мала. Можа быць, ён не адмовіцца расказаць падрабязней. Дзякуй загадзя. Глядзіце, нейкіх падрабязнасцей няма. Чаму? Таму што былі пытанні ў нас адзін аднаго, мы сустрэліся, іх вырашылі. Мы знаходзімся у адным украінскім падроздзеле, адным і тым самым. У розных брыгадах, там гэтак далей. У нас падпарадкаванне прамое ёсць, вышэй па субардынацыі, калі ісці, то ў нас адзін і той самы камандзір. І ўсярэдзіне мы гэта вырашылі, узгодзілі, пачыстілі рукі, таму неяк на загал гэта выкідаць не мае сэнсу. Таго, што мы пачыстілі рукі, гэта не павінна быць дастатнім, я думаю. І неяк рабіць з яго ахвяру, калі ён такім не з'яўляецца і не хоча ёй быць, ён на адразненне там, да, ад, скажем, некаторых персонажаў, якія так да вайны не дайшлі, ён, як мінімум, на кантракце і прыносіць корысць, калі яго ў вельмі
сур'ёзным падроздзеле трымаюць. І я спадзяюся, што ён працягне рабіць нейкія апдейты над сабой, да, неяк просто усё больш фармавацца як ваяр, як чалавек, як беларус. Паслухай, Гена, тут просто была такая вельмі моцная хваля, што людзі пісалі, ну понятно, у дачыненні да яго было выкарыстана гвалт, хіба так можна, што ну там прям так і пісалі, што Гена яго гвалтоўна пастрыг. Я бы хацеў бы вось пра гэта ад цябе услышаць. Мы ў правым эфіры, был там гвалт, таму што ну насамрэч гэта вельмі важна, і мне б, напрыклад, было б вельмі ну непрыемна, калі б гэта ну ты так ну насамрэч зрабіў, таму што ну я гвалту не прымаю. Ну я разумею, што чалавек павінен адказваць за словы, но я ад цябе, хоць ты там і спартовец, баец, но ўсё роўна ты ж разумееш, пра што я кажу, што ну я лічу, што гэта недапушчальна ну гвалт ужываць да какого чалавека, который цябе слабей, понимаешь? Глядзіце, складу злочыну і гвалту не было. І больш за тое, яшчэ раз падкрэслю, што мы знаходзімся у адным і тым самым вялікім падроздзеле. Просто ну, калі браць украінскую, скажем, украінскі падроздзел, у якім мы знаходзімся. І яно непрыймальна тут. Парушаць правілы ўнутраныя ніхто не будзе, таму што мы ставімся з павагай да тых, хто нам надае зброю. Таму што гэта ўзаемапавага, яна павінна заставацца. І не можна кагосьці прымушаць да чагось гвалтам і гэтак далей. Гэта не расійская армія. Тут іншыя прынцыпы. Так, яно жорстка выглядае для кагосьці, хтось яшчэ любіць дадумваць і гэтак далей. Але, ну, типу, як тое кажуць, остановіць. Ну і вось тут яшчэ на завяршэнне, Гена, тут ёсць такое пытанне, ну не ведаю, па адрасу оно да цябе ці не, як украінцы ставяцца да Ціхановскай. Ну я не ведаю, Гена там на фронте воюе, я не ведаю, як ім ставяцца. Типа і як Смеюцца з яе, яны бачаць, хто гэта. Разумеюць, да? Ну, збольшага гэта просто... Так, да, большасць украінцаў, з якімі я камунікую, просто, і прычым гэта не нейкія там занураныя вельмі ў палітыку. Але, ну, для іх зразумела, што такое Ціхановская. Ось, яны не занурваюцца глыбака, але ось, ну, звычайныя украінцы да яе ставяцца як ні да чога. Яны разумеюць, што яны не прадстаўляюць нашы інтарэсы, ну, ось гэта Ціхановская, Єна Хеўра. Ось, што гэта нейкае, ну, непаразуменне такое, якое чамусьці ну, як вось, ведаеце, там нейкія непатрэбныя нібыта, да, але для грантавых кампаній патрэбныя там нейкія там ЛГБТ-спільноты, там яшчэ нейкія такія моманты. Ну, вот штосьці такое, яно навошта яно там пільным мірам сьогодні не разумела, але што яны там прадстаўнікі Беларусі, ну, камон, ніхто гэта адэкватны там сярод украінцаў ні разу такога не чуў. Ну, а нейкія жартачкі ў яе бок пастаянна там, да, ну. Добра, добра. Тады, паважанае спадарства, ну, пытанняў я так больш не вижу да спадара Гены. Кого, по мнению Гены, больше... Ну, я думаю, что тут уже вопрос и так готовый выдает ответ. Кого, по мнению Гены, больше ценят в Украине? Настоящих добровольцев, которые кровью добывают победу над Рашкой, или офисных фриков и тыловых воинов, чью сторону займут украинцы после победы? Вот интересно, какого ответа он ждет от Гены? Ну, я уже знаю, это вторая часть. Ну, конечно. Ну, па-перше, українці займуть свой бок. Не треба неяк ідеалізувати іншыя нацыі, іх ёсць нацыянальныя інтарэсы ў кожнага, хто нацыянальна свядомы. Ёсць просто асабістыя інтарэсы таксама, да, і мы бачым, што багата украінцаў, якія з'ехалі, іхнія асабістыя інтарэсы куды больш прывалююць, чым нацыянальныя інтарэсы, да. Я думаю, тыя, хто у вымушанай міграцыі беларусаў зараз гэта бачаць у Польшы, у Летве, там, да, асабліва ў Польшы, не дадуць брахаць, ну, але, ну, не ўсе, конечно, такія украінцы. Калі мы берем свядомых украінцаў, якія разумеюць, што адбываецца,
Конечно ж, яны арыентуюцца на людзей справы, людзей дзеі, якія тут лілі кроў і працягваюць ліць нашыя целы нашых побратымаў, якія мы не заўсёды можам нават забраць тых палёў баёў, якія тут адбываюцца. Ну, яны кажуць куды больш, да, за любыя там словы, якія змяняюцца просто адносна сусветнай кан'юнктуры, там хто ну, па чым з флагам зараз там ім сплясаць, з крыжачка, блядь, да? Вот. Таму, конечно ж, яны з павагай да нас ставяцца і разумеюць, хто такія там вось гэты офісы і так далей. Добра, тады Гена, дзякуй табе за тое, што знайшоў час, выбраўся на эфір. Мне так падаецца, у цябе не вельмі там інтэрнэт лагает. Ну, как мне, я не ведаю, як людзям, якія нас слухаюць. Вось сёння я памянял аператара мабільнага і бачу, што інтэрнэт ідзе добра. Дзякуй за тое, што ты робіш для Беларусі, для Украіны. Вось. І знаеш, вось такой філасофскае такое пытанне хацеў бы табе задаць. Можа, табе яно не спадабаецца. Я просто вось думаю, ведаеш аб чым? Это ўжо на пасашок. Аб чым? Што вось, напрыклад, людзі з такім характарам, напрыклад, ваярскім, як у цябе там і у іншых, вы там ваюеце ўжо столькі год, да? І вось, напрыклад, ці сапраўды ты хочаш, каб кончылася вайна? Таму што, а што ты потым будзеш рабіць? Ну, напрыклад, да, дзе ты сябе знойдзеш? Таму што я ведаю, што людзям пасля турмы сябе цяжка аднавіць, знайсці, да? А я думаю, ўсё ж такі вайна гэта больш такая жорсткая рэч. Што ты скажаш на гэта? Патрэбна цябе вайна як жыццё, или ты Да, ўсё ну, ж... чаму? Скажы. Пытанне зразумелае, яно дарэчнае, таму што такія людзі, як я, конечно ж, ну, да, і маё атачэнне збольшага, да, беларускія нацыяналісты, якія на вайне, а я яшчэ раз падкрэсліваю, што нацыяналісты або на вайне, або для вайны у такіх сітуацыях. Яны у гэтым стане вайны, нават калі няма вось гарачай фазы. Таму што мы разумеем, хто вораг, і мы разумеем, што вось гэты мір, гэта не адсутнасць вайны, гэта адсутнасць Москвы, як кажа адзін з слоноў украінскага нацыяналізму, скажем так. Вось. І пакуль у нас ёсць гэты перманентны вораг, вось ён, то ў нас ёсць экзістэнцыйная загроза. Мы пастаянна пад гэтай загрозай. І там будзе вайна ці не будзе вайна, я буду ў гэтым стане існаваць. Ну, і я нікаго не буду ў гэтым плане там не ведаю, пераконваць, да, што для мяне неяк важна ці не важна, там, каб скончылася вайна. Для мяне важна не каб скончылася вайна, каб мы перамаглі ў гэтай вайне. Ось. А у якім стане гэта вайна будзе? Ну, калі яна будзе не ў гарачай фазе, тады будзе, ну, іншае палітычнае рашэнне, там нейкія сацыяльныя і гэтак далей. Ну, мы выкарыстоўваем, беларускія нацыяналісты, пасіянарныя людзі, выкарыстоўваем сваё жыцця як магчымасць выправіць гэтую сітуацыю. Таму, ну, што я магу сказаць у гэтым плане? Я супраць вайны, але калі яна пачалася, мы павінны проста на гэта рэагаваць, вось так як рэагуем. І вы мяне падзякавалі, ну, сапраўды, калі мяне, напрыклад, украінцы дзякуюць, там, дзякуем, што вы нас там захішаеце. Я ім кажу, што не трэба мяне дзякаваць. Гэта маё асабістае рашэнне, я гэта раблю для сябе. Таму што я разумею, што інакш я проста не змагу існаваць як чалавек, як проста сын Беларусі. Таму што я буду разумець, што я мог і не зрабіў, што я наблізіў магчымасць перамогі Расіі над намі. Таму я дзякую усім, хто нам дапамагае ў тым ліку, там і матэрыяльна, і маральна, і нават моляцца, і там неяк вось проста, нават пра нас гавораць. Таму што гэта вельмі важна. Вельмі важная падтрымка, вельмі важная вось гэтая салідарнасць беларусаў вакол нашай загрозы, нашего рисования. И я вас особенно хочу подякувати. Вибачте. Я вас трохи хочу особисто подякувати за те, що ви так само в гэтым удзельнічаеце. І ось той проект, який ми зараз робимо з вами паралельно, що ви відмовилися від того гонорару, який ми вам пропонували, і що ви його перелічили на наших поранених воярів, які ось зараз ще йде задача, і ми вельми годно показуємо, хто є шляхта,
хто ёсць беларусы сапраўды і на чыім яны баку. І вот, на жаль, у нас два важка параненых ваяра. Гэтая задача вельмі доўга трывала, яна яшчэ працягваецца. Хлопцы адновяцца і павернуцца ў шыфт. Для іх гэта яшчэ проста адзін з выклікаў. І я удзячны вам за тое, што вы вот, гэтыя грошы пералічылі на збор. І удзячны ўсім, хто нас падтрымлівае. Асабліва падтрымлівае тых, хто у такім стане зараз, што ім патрэбна дадатковая рэабілітацыя і падтрымка. Так, украінцы, украінская ўлада, дзяржава максімальна ўсё робяць для таго, каб нас рэабілітаваць, там і ставяцца да нас роўна так, як да украінцаў, і нават лепей у некаторых сітуацыях. Але заканадаўства непаўнавартаснае, яго выпраўляюць па ходу таго, як гэтая цялега едзе. Вось. І зноў такі, вельмі важна нават яшчэ той момант увагі, які вы прыдзяляеце нам. Хлопцы бачаць, што яны не наадзінцы, што вы сапраўды нас падтрымліваеце. Я кажу зараз не толькі пра грошы, просто ваш камент, недзе проста ўзгадкі там пра нас. Мы сочым за гэта, нам вельмі прыемна, сапраўды. Таму дзякую ўсім. Ну, добра. Я, спадар Гена, пожадаю всім баярам, которые приняли такое рашэнне, як ты, которые адстойваюць нашу свабоду Беларусі у барацьбе с гэтым страшным ворагам, павярнуцца домой жывымі, здаровымі. Вось. І все роўна дзякуй вам вялікі, што вы ёсць, таму што, ну, не все могуць, а хто-то гэта павінен рабіць, ліць кроў, паміраць. Вось, гэта все жудасна. Дзякуй за эфір. Да пабачэння, спадар Гена. Я спадзяюся, што мы яшчэ пры нагодзе убачымся тут на этэры. Жыве Беларусь. Так, конечно. Жыве вечна. Слава Украіне. Героям слава. Я яшчэ пару слоў скажу. Все, да пабачэння. І памятайце, што Беларусь перадусім. Беларусь перадусім. Дзякуй вялікі. Ну, да пабачэння, Ген. Так, ну і паважаныя сябры, я с вами развітваюся. Дзякуй вам за каменты, дзякуй вам за актыўнасць. Шкада, што там уцеклі у меня першая частка этих каментароў. Вось. Так, і что-то я хотел вам яшчэ сказаць. Так, не бачу я. Так, не бачу. Нет, это не то. Ладно, окей, сябры, сдал я сегодня, ну, это, конечно, вообще не по теме, но у меня же как бы приватный блог, сдал сегодня я внутренний экзамен на категорию С, вот, и завтра закончим, я надеюсь, мы книгу, уже последнее, вот то, что мне там Гена говорил, вам говорил, что я не взял гонорар, типа деньги не взял, но у меня их не было просто. И дело в том, что аудиокнига, которая выйдет, она как бы в поддержку людей, которые атрымалі параненні на вайне, што вось яны там, хто там пазбавіўся зроку, ну, карацей, такое, блин. Вось. І мне насамрэч за гэта гонорар і как бы так. Мне галоўнае, чтобы гэтае засталося ў інтэрнэце, і гэта беларушчына, Сергей Пісецкі, такая файная кніжка, будзе на два голаса, мужчынскі і жаночы. Сябры, заўтра у эфіры будзе Александр Краўчук, чалавек, который был тыдзень таму, новая ёсць его информация по поводу оказания ему дапамогі, точнее не оказания. Ён же як прыйшоў с тюрьмы, его выкинули, и нічога за гэты час ему не зрабілі. А вот некаторым зрабілі, і зрабілі і нават больше. И вось об этом мы завтра поговорим. Жыве Беларусь, слава Украине, Боже, конечно, храни Америку. И, ну, нех жые Польска, очевидно. Все життя говорить з нами, хай рухнуться на круг на терра, і правда у собі не
Народный репортер. Питання людей нас не примусить мовчать ніколи. Сьогодні Петрухін, завтра кожен з нас. Покуль працює камера, правда живе у нас. Живе!